Прывітанне. Сёння я вам распавяду пра адну з сваіх рыбалак, якая пачалася нават не сёння, а яна пачалась у лістападзе, недзе ў сярэдзіне. Вырашылі мы з сябрам прыехаць каля Любчанскага замка палавіць на Нёмане і паздымаць сам замак і парыбаліць крыху. Вось. Так сталася, што ў той дзень мы амаль нічого не злавілі, акрамя сябра ён такого добрага акуня падняў. У мяне быў толькі адзін сыход. Хутчэй за ўсё таксама акунь. І каля самого замка, там побач з зімавальнай ямай, пра якую я вам распавяду пазней, у адным з урыўкаў, там быў выхад невялікага шчупака. Вось. І паздымалі замак і паехалі домой. Прайшоў амаль месяц, і я вырашыў у сувязі з надвор'ем і іншымі сваімі праблемамі атрымалася прыехаць мяне зноў сюды. Таксама пахадзіў каля замка, каб праверыць таго шчупака. Нічога з гэтага добрага не атрымалася. Толькі пакінуў гэтым шчупакам некалькі прынад. Вось. І паехаў адразу сюды, на гэтую кропку. Але ў гэты раз я быў ужо са сваім чоўном, лодкай напампаваў, спусціў яе на ваду і адразу паплыў на ту кропку, дзе мінулым разам бралі акуні. Зачепив. Есть. Оп. О. Бачите, там бачно. И продолжим. Ультраворм. Есть. Треба було подхватник брать.
Гэта буйнейшие такие. Нейкие такие не яркие. Вітамінаў не хапае. Ёсць сэнс распавесці, навошта я наогул завёў гэты канал. Раблю ўсяго так, здымаю відэа, мог бы проста лавіць і больш нічога, без усялякага клопату. Але сталося так, што я працую ветэрынарным лекарам. Ось. І ёсць такая з'ява, як прафесійнае выгаранне, так напэўна называецца. І рыбалка дазваляе з гэтым, лягчэй гэта пераносіць. Таму, я і да гэтага рыбу лавіў, але все добра супала. А таксама у вольны свой час я люблю глядзець на ютубе розныя цікавыя відэа. Таксама гэта і пра рыбалку. І калі ляжыш узімку на канапе і хочаш паглядзець на рыбалку, ёсць толькі на рускай мове. Мне заўсёды хацелася, каб гэта было і па-беларуску. На жаль, такіх каналаў вельмі мала. Я, напэўна, ведаю толькі адзін. І чалавека, якому гэта належыць, гэты канал. Ось. Што ж рабіць? Трэба крыху апрацаваць. А таксама я люблю глядзець рыбалоўныя відэа на ютубе. І склалось так, што на рускай мове іх шмат, беларускіх каналаў, але на рускай мове. Ось. І я подумаў, што неблага было б і сумясціць. Мабыць, таксама нехта ляжыць на канапе і яму хочацца паглядзець відэа пра рыбалку па-беларуску. Займусь гэтым я. Вось і паспрабаваў стварыць свой канал. Пачынаю яго пакрысе развіваць. Зараз паклёўка была на спарктейл, калі не памыляюсь. Але так, дёрнула, мабыць, за хвост. Кінуў. Нехта там стаіць. Не ведаю, шчупак ці акунь. Але што гэта была паклёўка, гэта дакладна. Рыба ёсць. Чтобы только заловить. Треба воду с подогревом, как кольца не мерзли. Если не холера, не жена, я брать. І амаль з першых жа закідаў атрымалось злавіць двух акунёў, неблагіх таких, на мой погляд. На мікраджиг спрацавала ў мяне, што спрацавала? Спрацаваў, як заўжды, ультраворм. Улюблёная моя прынада. Два цаліка, калі не памыляюсь. І один был дзяўбун на такую прынаду, не ведаю, як она называется, подобно на креветку. Я нічого не атрымалось. Пакідаў яшчэ і потым схадзіў уніз гэтай ямы і не зімавальнай. І ўжо на лайтавы спінінг атрымаў добрую паклёўку на
Як його? Спарктейл. Ось такий вішньовий. Але безвинікова. Такі ось справи. Зараз я доп'ю каву, допалю тут гэта вогнище, залью його, каб тут все добре і приберусь за собою. І поеду назад з рибалкою задоволений. Ось, жадаю вам більше часу проводити не на канапі, але канапа так само добра. Ось. І дякую за прогляд.